Лонгплеі латвійскага гурта «Зодыяк» у 80-х былі амаль што ў кожнай сям'і. Яны выходзілі мільённымі тыражамі. Неверагодная папулярнасць звалілась на галову 5 студэнтам рыжскай кансерваторыі пасля выхаду ў свет альбома «Диско Альянс». Кіраўніком калектыву быў Янис Лусенс, ён жа быў і аўтарам усіх кампазіцый, асноўнай тэматыкай якіх спачатку быў космас і навуковая фантастыка. Пісаў ён музыку, натхнёны творчасцю французскіх Space, нямецкіх Kraftwerk, Tangerine Dream, а таксама шматлікіх гуртоў заходнегерманскага крауд-року. На кароткім адрэзкі часу «Зодыяк» стаў такім правадніком ці такім каналам, па якому цыркулявалі навамодныя еўрапейскія музычныя плыні да ідэі. І хоць іх спейс-дыска можна было пачуць амаль што з кожнай кватэры, на пачатку 80-х яны гралі мала жывых канцэртаў, цалкам засяродзіўшыся толькі на запісы ў студыі. Такі ж поспех чакаў іх другі альбом, запісаны ўжо ў новым складзе. Але ў 85-м годзе «Зодыяк» істотна змянілі тэматыку. Сваю ўвагу пераключылі з касмічнага, спрадвечнага, непазнавальнага да зямнога. Альбом 89-го года «In Memoriam» быў прысвечаны архітэктуры і гісторыі старой Рыі і напісаны пад вялікім уплывам музыкі эпохі барока, а таксама французскага кампазітара Жана-Мішэля Жара. Але ў 90-е Янис Лусенс страціць цікавасць да гурта і аддасць перавагу акадэмічнай музыцы. Важнае месца ў яго творчасці цяпер зоймуць мюзіклы ды рок-оперы. Найбольш удалымі варта назваць «Каўпан дарагая мая», «Ранняя ржа», «Сфінкс», якія ідуць на сцэне тэатра яго роднага горада Лііпая, а таксама дзіцячая «Птушыная опера» і опера «Лялік», пастаўленая на сцэне нацыянальнай латвійскай оперы «Дэ балета». Мала хто ведае, што ў латвійскага «Зодыяка» быў літоўскі брат-блізнюк. І калі вам будзе цікава, то пагаворым пра яго гурт «Арго». Пішыце аб гэтым у каментарах. Як тут не прыгадаць, што першай назвай «Зодыяка» была «Арка». Але самыя кардынальныя змены ў рэпертуары адбыліся, канешне, ў 87-м, калі ў склад калектыву ўвайшлі ў якасці вакалісткі жонка Лусенса Майя Лусена і скрыпач і вакаліст Зігфрід Муктупавелс. На змену інструментальным кампазіцыям прыйшлі песні з вакалам, куплетам ды прыпевамі, і па гучанню мне больш усяго гэта нагадвае шатландскі Cocteau Twins, такі сябе дрым-поп. Менавіта ў гэтым складзе «Зодыяк» заваёўваў першыя месцы на фестывалі «Лііпайскі бурштын», і менавіта з гэтым рэпертуарам правіліся ў свае першыя гастролі ў ЗША, вынікам чаго стаў альбом канцэртных запісаў «Аблокі». Сёння ў «Зодыяка» новае жыццё, рэюніён адбыўся пасля 15 год маўчання і азнаменаваўся ў 2006 годзе альбомам «Мінулае стагоддзе». Яны граюць шмат канцэртаў, гэта іх выступ у Юрмале ў 23-м. За ўнёсак у развіццё культуры Янис Лусенс атрымаў ордэн 3 зорак, вышэйшую ўзнагароду Латвіі. Янис і Майя, дзякуй за ўсё. А мы з вамі слухаем кампазіцыю «Rock on the Ice» — «Рок на ільду».